Будынак на Кірава 3 больш вядомы як дом Хаіма Бранэрвейна, а таксама прысяжнага паверанага Абрамскага. Пабудаваны ў 1878 годзе ў стылі эклектыкі. У 1894 годзе ў будынку размясціўся штаб 4-га сапёрнага батальёна, а ў 1903 годзе тут пасяляецца вольнапрактыкуючы ўрач Еўнін. У міжваенны перыяд гаспадром быў рабін Хаім Беластоцкі. З 1926 года ў будынку месціцца склад селядцоў і каланіяльных прадуктаў Хаіма Бранэрвейна. Пасля вайны дом перабудавалі пад шматкватэрны будынак. У 2008 годзе будынак зачыняюць, жыхароў высяляюць, а пабудову выстаўляюць на аукцыён. У 2013 годзе з будынка пасярод бела дня з гаўца скралі чыгунную літую аградку гарадзенскіх майстроў, якую потым знайшлі на адным з катэджаў у мікрараёне Паўднёвы. Пасля чаго пачынаецца рэканструкцыя. Паводле задумы будаўнікоў з Гродна-Жылбуду, захавацца меўся толькі фасад. Унутраная планіроўка знішчалася цалкам. Але пазбаўлены апораў фасад не вытрымаў і абваліўся фактычна на праезджую частку. Рэканструкцыя скончылася ў 2016 годзе, а праз два гады на гэтае месца пераехала рэдакцыя сайта «Гродна Лайф», а таксама іншыя офісы і крамы.